Добрый день. У гэтыя дні спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння Пятра Машэрава. Кім быў Машэраў для Беларусі? Беларускім героем ці выканаўцам волі Крамля? Чаму такі ўстойлівы міт пра Машэрава як найлепшага кіраўніка? Пра гэта мы пагаворым з калегамі Сергеем Навумчыкам, Юрыем Дракахрустам на відэасувязі з менскай студыі Віталь Цыганкоў. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Як вы ацэньваеце ролю Машэрава ў гісторыі Беларусі? А пытанне ў Менску. Он в сельскохозяйстве связанный. Поддерживал сельскохозяйство. Падарожжа ў БНР. Відэоцыкл Сергея Шупы і Алены Радкевіч да стагоддзя абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. О 7 гадзіне раніцы 21 лютага у памяшканне ўвайшоў прадстаўнік Рады БНР Сцяпан Нямкевіч у суправаджэнні ўзброеных салдатаў і запатрабаваў аддаць яму касу для дастаўлення ў Раду. 13 лютага спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння кіраўніка Кампартыі Беларусі ў 1965-1980 гадах Пятра Машэрава. На гэтай пасадзе ў БССР змянілася шмат людзей. Панамарэнка, Патолічаў, Мазараў. Пасля Машэрава былі Кісялёў, Слюнькоў, Сакалоў, Малафеев. Ну так выглядае, што ніхто з іх у народнай памяці не застаўся. Чаму толькі Машэраў, Сергей? У чым гэты феномен? Чым бы вы яго патлумачылі? Сапраўды, тут можна казаць пра феномен, і вось калі адказваеш на вашага на пытанне, то вось прыходзіць, спачатку ў галаву прыходзяць тры абсалютна такія ясныя відавочныя рэчы. Першае, гэта зорка героя Савецкага Саюза за партызанскую ягоную дзейнасць, абсалютна заслужаная, безумоўна. Другое, ён быў удалым, як лічыцца, кіраўніком. Ну і трэцяе, конечно, это трагічная гібель, што таксама паўплывала. Але трагічная гібель это ўжо была 80-й год, але вось да гэтага у яго таксама было тое, што і вот засталося. Я сказаў бы так, што скажем, зорка героя была ў Лабанка, у іншых кіраўнікоў Беларусі таксама. Так? Удалым кіраўніком быў Ціхан Яковлевич Кісялёў, які 20 гадоў узначаліў Савет міністраў, і, в прынцыпе, эканоміку ведаў не горш за, тую сацыялістычную эканоміку не горш за Машэрава. Вось чаму ён? Вот ведаеце, я гутарыў пра гэта з некаторымі з тых, хто тады быў не проста блізка каля яго, але быў таксама побач з ім. Это былі сакратары ЦК, скажем, Кузьмін, альбо Аксёнов, другі сакратар ЦК. І вось я думаю, што прычына вот у тым, што яны яму выставлялі як, скажем, недахоп. Оцениваючи его высоко, они говорили, но тем не меньше он был такой, вот он заигрывал с народом. Сапраўды, вот так, как мне доводилось несколько разов Машэрава, причем довольно близко назирать, он ішоў до людей, здоровался там, кто там стоял, так сказать, вядомые гэтыя кинокадры, калі он прилетает в вертолет, он одразу ідзе до людей. Ці, скажем, калі там ветераны нейкія былі, і было 6 на 9 траўня, ці на дзень вызвалення Менска. І, у прынцыпе, вось для гэтага трэба паглядзець, які быў час. Справа ў тым, што для людзей, першаму сакратару ЦК, ці сакратару абкама, ці райкама не было ісці ніякай патрэбы. Не ад людзей залежала іх пасада. І першы сакратар ЦК заўсёды да апошніх, да Малафеева літаральна вызначаўся не Цэнтральным камітэтам Беларусі, не бюро ЦК, ён вызначаўся Крамлём, ён вызначаўся генсекам. Ад народа, это ніяк, нават ад партыйных работнікаў, Машэраў, там, ці Слюнькоў, ці Кісялёў, ці да яго Патолічаў, ці Мазураў, ніяк, так сказаць, не залежалі. А вось все ж таки да людзей ён шоў, і людзі гэта адчувалі. І вось гэты якраз такі момант ён і быў галоўным. Зноў жа, вось у гэтым сэнсе, я вот у гэтай фразе «заігрыванне з народам» акцэнт бы рабіў бы на апошнім слове «з народам». І у яго былі тыя якасці, якіх, скажем, якія былі неўласцівыя іншым кіраўнікам, і ягонаму атачэнню ў тым ліку, і не толькі. І ў гэтым сэнсе, магчыма, забегаючы наперад, я сказаў бы, што, скажем так, вось на маю думку, Машэраў, у прынцыпе, быў гатовым кіраўніком, як бы мы тады сказалі, заходняга тыпу. Калі б, скажем, адбыліся сапраўдныя выбары, дэмакратычныя выбары, у яго былі б вялікія шансы на перамогу не таму, што так сказала Масква, ці так сказала ЦК, а ён быў гатовы, палітычны лідер з пэўнай абаяльнасцю, безумоўна. Да, конечно, он быў артыст.
Ну, але артыстызм для палітыка таксама это важная рэч. Ну і безумоўна, конечно, калі мы будзем далей гаварыць пра легенду, тут істотна паўплывала вот гэтая трагічная ягоная смерць, трагічная гібель, дзе, здаецца, ну, да гэтага часу, як лічаць многія, яшчэ кропкі не пастаўленыя ў гэтай гісторыі. А от згадаем інтэрв'ю, якое даў Александр Лукашенко амерыканскаму даследчыку Григорыю Йофу некалькі гадоў таму. Там ён адказваў на пытанне пра цяперашні стан беларускай мовы. Ён сказаў, што все пытанні трэба Машэраву. Бо гэта не я, разумееце, казаў Лукашенко, не я атрымаў такую краіну, дзе на рускай мове гаварылі. Часам на нейкай трасянцы больш гаварылі, чым на беларускай мове. Віталь, чаму все пытанні менавіта да Машэрава? Наколькі слушны гэты закід? Я бы отказ поделил бы тут на два аспекта. Первый про Лукашенко, другой аспект уже властно про Машерова. Про Лукашенко, конечно, скажу, что это такая, ну, в егоным стиле трошки непристойная, может, нават не трошки, непристойная такая адмазка, кивок у бок, покольки гэта не Машеров, а менавіта Лукашенко спыніў беларусізацыю ў 95-м годзе, калі ўжо там 70-80% школьников ходили в белорусскомовные школы, и после референдума, где Лукашенко адмініў дзяржаўнасць толькі беларускай мовы, вёл дзяржаўнасць двух моваў, пачалося такое паступовае, ну, можна сказаць, знішчэнне беларускай мовы ў сістэме адукацыі, ў сістэме сродкаў масавай інфармацыі і гэтак далей. Гэта на Машэрава Александр Лукашенко скінуць ніяк не можа. Што тычыцца адсылкі да Машэрава, то таксама тут ёсць свая рацыя ў тым сэнсе, што менавіта падчас кіравання Машэрава, вось гэтыя 15 гадоў, 65 па 80 год, ну, адбылася то, што мы называем русификация грамадскага жыцця ў Беларусі, русификация адукацыі, русификация всіх астатніх сфераў жыцця. І гэта, безумоўна, ну, можна звязваць з Машэравым. Я б тут па-ранейшаму сярод гісторыкаў ідуць на гэты конт спрэчкі, ці гэта был аб'ектыўны працэс, які адбываўся паўсюль Савецкім Саюзе, але, безумоўна, Машэраў тут был першым вучнем, паколькі іншыя кіраўнікі альбо проста эліты партыйныя в іншых рэспубліках СССР супраціўлялись гэтаму працэсу, калі ён і меў некае месца як аб'ектыўны працэс больш такой цэнтралізацыі, русифікацыі, то в Беларусі ему не супраціўляліся, а, ну, ішлі насустрач. Я думаю, гэта ўплывала і тое, што пры ўсіх сваіх станоўчых якасцях, пры ўсіх сваім іміджы Машэраў все-таки быў, як мне падаецца, дастаткова такім прававерным камуністам, больш ідэйным, больш ідэалістычным камуністам, чым, скажем, іншыя цынічныя партыйныя работнікі. І ён, напэўна, магчыма, верыў у тым сэнсе, што ідзе зліянне моваў, што все вольются в один советский народ. Во всяком разе, ну, ягонае дзеянне ў тым, што ён ніяк не супраціўляўся русифікацыі, она нават шла хутчэй, чым, можа, гэтага неяк хацела б Москва. А з іншого боку, все таксама народныя пісьменнікі, все волаты там беларускай літаратуры таго часа маюць свае даволі прыязныя, прыемныя ўспаміны пра тое, як Машэраў сустракаўся з імі, як ён клапаціўся па іх там матэрыяльным сэнсе, там дапамагал ім жыцці, там абаранял іх нават. І вось такі в этом сэнсе дуалізм. З аднаго боку беларуская мова змяншалася ва ўсіх сферах жыцця, з іншого боку ён сяляк падтрымліваў нацыянальную літаратуру і культуру так, як ён это разумеў. Ну, далей в нашай праграме мы яшчэ паглядзім фрагменты, як Пётр Машэраў размаўляў з пісьменнікамі, як ён размаўляў з простымі людзьмі. Але, Юра, што яшчэ б можна было закінуць Пятру Машэраву, акрамя русифікацыі, акрамя мовы? От тое, што ён быў цынічным камуністам, як кажа Віталь? Ну, найперш, зразумела так. Зразумела так, ён меў нейкія свае асаблівасці чалавечыя. Ён у нечым мог, так бы мовіць, адхіляцца ў той ці іншы бок ад, так бы мовіць, генеральнай лініі, але ў цэлым ён, безумоўна, быў правадніком лініі, якая вызначалася зусім не ім. І прычым нават у нейкіх дробязных рэчах пра гэта, дарэчы, вот, і распавядаюць людзі, якія, так бы мовіць, тады служылі ў апараце і пры Машэраве, і нават пазней, ледзь не да перабудовы, ну, з Масквы літаральна кожны крок. І таму вот гэтыя паўкрокі, чвэрць крокі, якія ён рабіў, ну, это вот менавіта настолькі крышачку ад той савецкай сістэмы,
прадстаўніком якой ён быў. Яшчэ варта сказаць, калі вот казаць пра такія як бы буйныя праекты, якія пры ім былі, это зразумела меліярацыя. Это такі савецкі, так бы мовіць, падыход. Теки вода, Кубань реки, куда велят большевики. Вот куды велели, туды і, так бы мовіць, пайшло. А тое, што пры гэтым это быў мацнейшы удар по экалогіі, по лесю, і это адгукалася доўга. І ў цэлым, вот мы бачылі на пачатку там апытанні на вуліцах, і чалавек казаў, што дбаў пра сельскую гаспадарку. Вот якраз, калі казаць пра Машэрава, як пра, так бы мовіць, героя, он геройскага, хутчэй, беларускага гораду. І так, вялікі беларускі горад паўстаў менавіта пры ім. І беларускі горад ён таксама разбураў, калі казаць пра Нямігу. Так, Нямігу. Але вот як бы эпоха занепаду беларускай вёскі, это эпоха Машэрава таксама. Вот, Юра, вы уже згадали. Так, Сергей, калі ласка. Ганна, тут я хочу зробіць одно удакладненне, одну ремарку. Вот вы сказали, быў цынічным камуністам. Это Виталь сказал, я его Виталь, да, процитовала. сказал. Ведаеце, я тут бы крыху змесціў акцэнты. Я думаю, что он быў шчырым камуністам. Магчыма, шчырым камуністам быць горшым цынічным. Магчыма, ён быў цынічным кіраўніком. Але не, он не быў цынічным кіраўніком. Але я думаю, что тут все ж таки розніца. Вот у чалавечым плане гэта была розніца. Ён сапраўды верыў, як мне падаецца, у гэтыя ідэалы, не цынічна. Вот цынічнымі камуністамі былі тыя лідары кампартыі сярэднеазіяцкіх, якія, так сказать, у якіх потым знаходзілі там дзесяткі мільёнаў рублёў у залатых слітках. Вот тыя былі цынічныя. Машэраў якраз такім не быў. І яшчэ адзін момант, безумоўна, я думаю, што мы не можам здымаць палітычнай адказнасці вот і за русіфікацыю, пра што казаў Віталь, і за меліярацыю, пра што казаў Юры, але калі быць аб'ектыўна гістарычна дакладным, не з Машэрава пачалася русіфікацыя, она пачалася пры Мазураве. Пры Мазураве. Тое ж самае, як і меліярацыя пачалася не з Машэрава, яна пачалася раней, яна пачалася з 50-х гадоў. Іншая справа, што так, пры гэтым, так сказаць, пайшоў вот такі росквіт. І калі мы гаворым пра горад, то, канешне, вот і гэта, я думаю, можна паставіць Машэраву заслугу. Пры ім Беларусь аграрная стала Беларусью, скажем так, можно сказать, индустриальной, але урбанизованной. Тут таксама не все однозначно, але все ж таки вот гэта быў выход на прынцыпова іншы ўзровень. Так, і давайте я прапаную, уже Юра згадаў маленечкі фрагмент апытання ў Менску, якое мы показали на пачатку праграмы. Давайте паглядзім гэтае апытанне цалкам, якім увайшоў у гісторыю Беларусі Пётр Машэраў. Вось што адказалі людзі на менскіх вуліцах. Мне кажется, человек достойно очень прожил свою жизнь, и многие его помнят, и его современники, и последующие поколения. И, в общем, говоря общими фразами, конечно, я думаю, что он очень много сделал для страны. Петр Миронович, по-моему, да, Машеров, вот. Сейчас только жалко, что переименовали, там улица его есть, находится, Мирошнич. Я помню, как он с трибуны махал так всегда. Не так, как все. Нет, он очень много сделал для Беларуси, любил Беларусь. А что он сделал для Беларуси? Все благоустраивал, все. Все делал хорошо и был хорошим человеком, хорошим руководителем. Любил свой народ, все делал для народа. Машэров хороший был человек. А чем он запомнился? Он в сельском хозяйстве связанный. Поддерживал сельское хозяйство. Это плюс ему, большой плюс. Калісьці у нас быў прыгожы праспект Машэрава, які, на жаль, зараз не Машэрава. Вось, мы тады былі піянерамі яшчэ, калі Машэраў быў. А якую роль он адыграў у гісторыі? Многа добрага зрабіў для беларускага народа. Дбаў пра беларускі народ, пра жыццё ў нашай рэспубліцы. Нешта чуў, што гэта быў прадседатель БССР у 70-е гады, які пагіб у ДТЗ. Напэўна, гэта ўсё. Таксама ведаю, што адзін з праспектаў сталіцы названы яго імя. Нам очень нравилась его эта диктовка и жизнь при нем. И, конечно, и Лукашенко нам нравится, как настоящий сельский мужик, хозяин нашего общества. Вот варта заўважыць, што практычна ніводныя адмоўныя адзнакі і таксама ніводныя адмовы ад адказу, як і ніводнага адказу кшталту, а хто гэта такі? Віталь, літаральна ў двух словах, пра што гэта сведчыць?
Ну, гэта сведчыць пра тое, што міт і легенда Машэрава, яна даволі трывала, моцна умацавалася у беларускім грамадстве сярод самых шырокіх слаёў насельніцтва. І развіваючы той першы адказ Сергея Навумчыка, калі ён даволі шмат сказал уже пра Машэрава, якраз вот магу дадаць, што, можа быць, ён быў першы з кіраўнікоў савецкіх, прынамсі дакладна першы ў Беларусі, які клапаціўся наўмысна і свядома клапаціўся пра то, што мы зараз называем свой імідж. Я таксама памятаю гэтай кадры, не памятаю, адкуль яны, калі ён там сярод жыта стаіць, там вось, дарэчы, Лукашенко потым гэтыя кадры капіраваў у сваім жыцці, ці калі ён выступае. І все гэта таксама прыпала на даволі паспяховыя гады в Беларусі, ва всякім разе, ну, ва ўсім Савецкім Саюзе, а Беларусі асабліва 65-80, от менавіта пачатку 80-х пачаліся моцныя праблемы з савецкай эканомікай, з недахопам прадуктаў, тавараў, і потым, што ўжо скончылася перабудовай і яшчэ большымі, так сказаць, чэргамі і талонамі. То пры Машэраве все было адносна нармальна, дабрабыт рос. Карацей, ёсць все прычыны, каб гэты міт, гэтая легенда, яна вот менавіта была станоўчай, і таму ж ніхто сёння па вялікім рахунку, ніякая палітычная сіла не выступае за такое радыкальнае развінчанне гэтага міту. Ну, мы пра гэта, Віталь, пра гэта мы пагаворым крыху пазней. Сергей, вот літаральна некалькі словаў пра тое, што вы пабачылі. Я в двух словах гэта ацэню. Любовь народа. Что такое любовь? Это... Иррациональная. Юра, а ёсць нейкія паказнікі народнага стаўлення да Машэрава? Ці вот як у нашым апытанні, ці яны адрозніваюцца, старое, маладзейшае пакаленне, вот гэты міт пра Машэрава вызнае? Як вот ці вы вывучалі вы? Я бы сказал так. Социологичные опытания, в принципе, подтверждают эту картину. Ну, это не значит, что тотально все, так бы мовить, у захопления ада Машэрава, але нават калі вот задавалось пытанне, хто для вас як бы самый симпатичный лидер у свете, уключаючи там и суседзяў, и там Де Голля, и Рузвельта, на першым другім месцы Машэраў. Здавалася б, дробны там правінцыйны партыйны сакратар, а не. І, дарэчы, вот в этом апытанні мы таксама ўбачылі, ён успрымаецца, я кажу, пры ўсёй асаблівасці Савецкага Саюзу, як нацыянальны лідар. Все гавораць, дбаў пра беларускі народ, дбаў пра беларусаў. Не пра савецкі народ, а пра беларусаў, пра нас. То есть ён успрымаецца сапраўды як Лукашенко, як бы нібыто прэзідэнт. І яшчэ адзін такі, ну, больш рэальны паказнік, я бы сказаў, там апытанне, можна спрачацца. Я думаю, многія памятаюць 2001 год, калі яго дачка вылучылася у кандыдатаў у прэзідэнты. І тады пра гэта таксама гавораць апытанні, проста выбухападобны быў рост рэйтынгу. І не толькі фактычна ўлада не дазволілі ёй далей. Фактычна ўлада, так бы мовіць, рукі заламала, і это хіба не адзін не шматлікіх выпадкаў, калі яна сапраўды крыху спалохалася, таму што это вельмі шырокі кола народу, так сказаць, вот пачала выказваць гэтую сімпатыю. А это сімпатыя к чыстаму міту, так сказать, при всёй павазе да спадарыні Машэравай, але не будзем перабольшваць яе асабістыя як бы якасці, а вот бацька это да. Пра міты пагаворым пазней. Давайте цяпер паслухаем фрагменты выступаў Машэрава і перад народам па-расейску, і перад беларускімі пісьменнікамі па-беларуску. Это запіс 1971 году. Беларуская сталіца 1 мая. С прывітальнай прамовай выступае кандыдат у члены Палітбюро ЦК КПСС, першы сакратар ЦК Компартии Беларуси, товарищ Машэров. Доброго здоровья вам, товарищи! Большого счастья и новых успехов и свершений в борьбе за претворение в жизнь исторических решений 24-го съезда нашей Ленинской партии. Уважаемые товарищи, вот уже другий день белорусские письменники ведут великую и зместовную размову об зробленном за апошние годы и об тем, по яким напрамкам повинна развиваться наша литература, как лепш служить высокородной справе будовництва коммунизма, выхованию нового человека. Головная думка письменницкого з'езда накіравана на тое, каб большим пленом отказать на рашении
24-го з'езда Коммунистической партии Советского Союза, каб литература во всех своих жанрах и шла у ногу с нашим часом, с цудоўными справами советского народа. Юра, пасля тых архіўных кадраў я б хацела ўсё ж перанесціся ў цяперашні час. Чаму не назіраецца афіцыйнага культу Машэрава? Тую ж гісторыю з перайменаваннем праспекту згадаць. Патрэбная ж нейкая пераемнасць, дзяржаўнасць, прыклад з якіх асобаў. Мог бы браць Александр Лукашенко прыклад так афіцыйна з Машэрава. Не хоча з дзеячоў Беларускай Народнай Рэспублікі, не хоча з Сапегі. Можна было б з Машэрава. Чаму не назіраецца? Ревнасць. І таму што і мы чулі падчас гэтага апытання, калі старая жанчына як бы ставіць в поравень, так бы мовіць, быў Машэраў і быў Лукашенко, а Лукашенку не хочацца быць з кімсьці. Яму хочацца, каб з яго Беларусь пачыналася з яго, Беларусь пачынаецца з яго. А калі у людзей сядзіць это ўяўленне, што а не з яго, а не толькі з яго, так бы мовіць. І таму я думаю, што это такое адчуванне нежадання. І таму і тое, што вы сказалі пра праспект, і тое, што ніякага асабістага культу, кніжак у школах, каб праходзілі, не. А што можа разбурыць міт Машэрава, Віталь? За савецкім часам, напэўна, вы памятаеце, што рэвалюцыя, грамадзянская вайна былі сімвалямі, хіба не больш значнымі, чым Вялікая Адчынная вайна. І яны цалкам зніклі цяпер і ў Беларусі, і ў Расіі. Якія рэвалюцыі, які там камісары ў пыльных шлемах, пра Чапаева ніхто ўжо не памятае. А з Машэравам так не можа адбыцца, што забудуць. І нават не таму, што нейкая новая ўлада адменіць шанаванне Машэрава, а проста адбудзецца так, як з грамадзянскай вайной. Было і сплыло. Далёкая гісторыя. Па-першае, я тут буду цытаваць нейкія вядомыя фразы, ведаеце, як нацыі, гэта ўяўленыя супольнасці. Адна вядомая фраза, альбо другая, напрыклад, што калі Італія аб'ядналася, адзін з італьянскіх палітыкаў в канцы 19 стагоддзя, в 871 годзе сказаў, што мы стварылі Італію, цяпер засталося стварыць італьянцаў як нацыю. То бок нацыі, яны сапраўды ствараюцца, это, кажучы яшчэ адной фразай, паўсядзённы рэферэндум, і калі б нейкія, скажем, улада, напрыклад, паставіла задачу менавіта, скажем, вытравіць савецкі перыяд гісторыі з памяці беларусаў, замяніць его іншымі перыядамі, то, мне здаецца, на гэтай задачы былі пэўныя поспехі. Конечно, не канчатковыя, але калі, умоўна скажем, нараджаюцца дзеці, яны вучаць то, што ёсць в школах, і вся гісторыя паказвае, што ўсё-такі нацыя і палітычны лад, палітычная ідэалогія, яна можа все-таки превалировать паступова з гадамі над нейкай масавай свядомасцю. Але, па-першае, сённяшняя беларуская ўлада, яна вельмі шануе савецкі перыяд, яна баіцца супраць яго што-небудзь сказаць, а там в гэтым савецкім перыядзе, як мы ўжо сёння весь дзень кажам, Машэрав, ён з'яўляецца такой глыбай. Па-першае, і па сваіх асабістых якасцях, і па іміджу, і як чалавек, які сапраўды ці не першы беларускі лідар. Лідар менавіта беларусаў, лідар беларускай, хоць савецкай рэспублікі, але ў пэўным сэнсе сваёй менавіта рэспублікі, фактычна сваёй краіны. Таму ён так моцна замацаваны ў гістарычнай памяці. Але я паўтаруся, калі б, напрыклад, пэўная, скажем, дзяржаўная ідэалогія казала б, што ўсё-такі Вітаўт, ці дзеячы БНР, гэта галоўнае ў нашай беларускай гісторыі, і гэта праходзіла бы праз школы, з дзяцінства, то праз пэўны момант, скажем, міт пра Машэрава, ён бы не тое, што пагас, ён бы паступова адыходзіл, калі б ўся дзяржаўная машына была накіраваная на гэта. Мне падаецца, што насамрэч не так важна, кім быў Машэраў тады, цынічным камуністам ці не цынічным камуністам, той, хто насаджаў расейшчыну ці, наадварот, беларушчыну. Важна, як гэтая постаць, як гэтая гістарычная асоба інтэрпрэтуецца цяпер, якая грамадская дыскусія вакол гэтай асобы вядзецца. Сергей, як бы вы сказалі, калі параўноўваць, напрыклад, з іншымі краінамі, Машэраў для Беларусі хто? Як Дэ Голь для Францыі, напрыклад? Не. Безумоўна, што не. Гэта
я думаю, что вот на гэтым этапе, цяперашнім этапе, скажем, нашего грамадства, ну, гэта такое увасабленне того всего лепшага, что было у БССР у советские часы. Вот абсолютно правильно заўважыў Віталь Цыганков, что прапагандысцкая машина, як бы Лукашенку не хацелася, скажем, там, і ён праспект Машэрава перамінаваў у праспект пераможцаў, якіх пераможцаў. Значыць, і там іншае было зроблена. Але вось вся прапагандысцкая машина працуе на тое, што СССР, савецкія часы, гэта было добра. Гэта было добра. Это, ведаеце, як в 94-3 годзе Кебіч працаваў супраць Лукашэнкі, ну, там памятаеце все гэтыя, так сказать, ситуацыі з стюардэсах і так далей, але вся прапаганда Кебічевская працавала якраз на Лукашенку, на імперскую ідэю, на тое, што трэба аднавіць Савецкі Саюз, а найбольш яскравым увасабленнем гэтай ідэі быў якраз не Кебіч, а Лукашенко, і ён перамог. Тое ж самае адбываецца цяпер. Машэраў гэта увасабленне таго, як бы лепшага, што усведамленне народа з савецкім часам ёсць. Ну і плюс, канешне, абсолютно. Я вот думаю, что калі мы будем так ставіць пытанне, сыдзе, скажем, вот гэты, як вы называете, миф про Машэрава, ці, скажем так, вот, вобраз Машэрава з народнай памяці пасля таго, як, скажем, праз там 40, 50, 100 гадоў, не ведаю, калі это адбудзецца, сыдзе вот гэтая ідэалізацыя савецкага перыяда, я думаю, што не. Вот я думаю, што Машэраў якраз перажыве гэта, ну, за кошт якраз такі сваіх нейкіх асабістых чалавечых якасцяў. Все ж таки, вось, для гісторыі вельмі важна не толькі тое, што ты зрабіў, а як ты запомніўся? А, Юрий, у нас уже мало застаецца эфірнага часу, літаральна на некалькі хвілін, калі ласка, адкажыце на пытанне. Ну, так, калі зараз ёсць пэўная романтызацыя савецкага перыяду, калі яна знікне, калі савецкі перыяд будзе разглядацца ў адмоўным ключы, ну, ці знікне разам з гэтым, Сергей перакананы, што не знікне міт Машэрава? Ну, я мяркую, што як бы, калі і ёсць нейкі шлях да, скажем так, знікнення міта Машэрава, то это толькі як бы цалкам адмаўленне савецкага перыяду, то есть уяўленне про тое, что это вот чорная дзіра. Без гэтага, то есть калі нават неяк у нейкім сэнсе савецкі перыяд як бы застанецца, як, ну, прынамсі, нейкі пераходны перыяд, не самы горшы, то я мяркую, што да пэўнага часу Машэраў ўсё ж такі застанецца. Я б дазволю себе так само ремарку, тым больш, што гэта мы зараз не толькі 100-годдзе палітыка Машэрава абмяркуем, але вот зараз мы говорим 100-годдзе БНР. У Конституцыі, у праекце Конституцыі до 93-го года была спасылка на Великое княжество Литовское, на БНР и на БССР. И за гэта выступали у тым ліку, скажем, и депутаты оппозиции БНФ. Я могу меркаваць, я прадбачу, что приблизно такая ж спасылка, у такой формулёўцы калі-небудзь будзе и у дэмакратычнай Беларусі. Так что вось гэта БССР, як, скажем, як один з этап беларускай дзяржаўнасці, не будем яго ідэалізаваць, але все ж таки ён ёсць, ён застаецца, адпаведна застануцца и тыя лепшыя прадстаўнікі, якія звязаны з гэтым этапам. Віталь, і вельмі каротка апошняе пытанне да вас. Адкажыце, ці добра было б для беларускай перспектывы, калі б знік міф пра Машэрава? Я не бачу в этом великой необходимости, великой радости для белорусской перспективы, коли все-таки навод оценивать переважно негативно советский период, а до этой оценки, я думаю, мы еще не скоро доживем, то навод, вот як сказал Юра, сапраўды Машэраў будзе перажыве нават нейкую савецкую менавіта становчую ацэнку, паколькі менавіта дзякуючы сваёй легендзе, дзякуючы сваёй асобе. Гісторыя, яе трактоўка заўсёды была зброяй у барацьбе за будучыню. І сёлета мы будзем адзначаць 100-годдзе Беларускай Народнай Рэспублікі. Да 25 сакавіка засталося 6 тыдняў. Ёсць час успомніць падзеі 100-гадовай даўніны. Гледачам «Зоны свабоды» ў кожнай перадачы гэта дапамагаюць рабіць аўтар двухтомнага выдання «Архівы БНР» Сергей Шупа і рэжысэр відэоцыклю «Падарожжы ў БНР» Алена Радкевіч. Кожны, хто быў у музеі, ведае, што гісторыя захоўваецца ў рэчах, якія можна пабачыць, а калі пашанцуе, то і памацаць. Так сказаўшы, дакрануцца да самой гісторыі. І часам такі дотык
уражвае больш, чым сотні прачытаных старонак навуковых манаграфіяў і падручнікаў. Так, напэўна, шмат цікавага магла б расказаць шашка менскага казначэйства. Яна, хутчэй за ўсё, вісела на сцяне вышэй памянёнай фінансавай установы, калі о 7 гадзіне раніцы 21 лютага у памяшканне ўвайшоў прадстаўнік Рады БНР Сцяпан Нямкевіч у суправаджэнні ўзброеных салдатаў і запатрабаваў аддаць яму касу для дастаўлення ў Раду. Каля 20 000 рублёў папоўнілі касу народнага сакратарыяту, а заадно Сцяпан Нямкевіч, чалавек просты і вайсковы, прыхапіў з сабой шашку. Не для сябе, вядома, а для маладой беларускай улады. Шашка з усёй пашанай захоўвалася ў пакоях народнага сакратарыяту ў губернатарскім доме і прапала разам з усім майном, калі ў дом прыйшлі новыя гаспадары немцы. На жаль, далейшы лёс шашкі менскага казначэйства, магчыма, варты і раману, нам невядомы. Вось жа 25 лютага 18 году немцы выгналі народны сакратарыят з займанага ім памяшкання ў губернатарскім доме і забралі ўсё ягонае майно. Апрача грошай, балючай стратай была рэквізіцыя 10 друкавальных машынак. Без іх справаводства беларускага ўраду было б паралізаванае. Таму беларуская ўлада напазычала машынкі, дзе толькі магла. Пра іерархію ўлады і субардынацыю красамоўна сведчыць адзін дакумент. Беларуская вучнёўская грамада правяла ў Менску скарбонкавы збор і папрасіла народны сакратарыят налічыць ёй за гэта належны заробак. На гэтай пісьмовай просьбе стаіць рэзалюцыя загадчыка справаў народнага сакратарыяту Лявона Зайца. Лічу патрэбным выдаць ім хаця б 50 рублёў, а то яны могуць з абразы, як нічога не дамо, адабраць сваю пішучую машынку. На гэтым гісторыя не скончылася. Праз месяц вучні запатрабавалі вярнуць ім іхны Ундервуд нумар 3, бо, цытую, у гэтым часе вучнёўская грамада занята вельмі пільнай працай па адбудаванні расейска-беларускага славара і перакладаў расейскай літаратуры на беларускую мову. Дзелавод народнага сакратарыяту робіць на лісце такую прыпіску. Пан Варонка сказаў, што машынка нам надта патрэбна, а матывы тут напісаныя не прымаюцца пад увагу. І яшчэ датычна рэчаў працытую адзін з лістоў маладога беларускага ўраду. Народный секретариат БНР просит отдел местного хозяйства не отказать в любезности отпустить в пользование народного секретариата большой самовар с чайником и подносом за деньги. Если можно без денег, ложечки, стаканы, кружки, тарелки, ножи, вилки и полотенца. Рэч у тым, што на момант падачы этой просьбы у касе народнага сакратарыяту пасля нямецкіх рабункаў заставалася крыху больш за 3000 рублёў. Для арыентацыі месячная пенсія раднага БНР складала 600 рублёў. Але ж без самавара ніяк. Экспанаты будучага музею БНР пагубляліся на гістарычных раздарожжах. А можа, іх проста яшчэ не шукалі як след. І недзе затаіўшыся, яны яшчэ чакаюць сваіх археолагаў будучыні, якая ў мінулым. Беларусы памятаюць пра Пятра Машэрава, прычым пераважна станоўча. Ёсць пэўная сімволіка ў тым, што ён раўналетка БНР. Ідэалагічны сэнс яго дзейнасці быў супрацьлеглым ідэалам БНР. Хаця гісторыя іранічная дама, часам яна інтэгруе супрацьлегласці і ў новым адзінстве. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Сергеем Навумчыкам, Юрыем Дракахрустам у Празе і Віталём Цыганковым у Менску думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.